музеі беларускага народнага мастацтва ў Раўбічах захоўваецца незвычайны экспанат. Гэта царскія брамы, двухстворкавыя дзверы, якія ў кожнай царкве ёсць цэнтральнаю часткаю алтарнай экспазіцыі. Звычайна такія брамы робяцца вельмі заўважнымі і багата ўпрыгожваюцца. І гэтая брама ў Раўбіцкі музеі таксама здалёк выглядае вельмі прадстаўніча, бо пад святлом лямпаў свеціцца, нібыта цалкам зробленае золатам. Але калі падысці бліжэй, то са здзіўленнем можна ўбачыць, што брама зробленая з саломы, але настолькі густоўна і дынамічна, што стварае ўражанне пазалочанага аб'екту. Таму, будучы саламяным, гэты артэфакт дакладна ўваходзіць у залатую калекцыю мастацтва Беларусі. Саломапляценне мае глыбокія карані на нашых землях. Першыя згадкі пра гэтае рамяство сягаюць у глыбокую старажытнасць. Салома даступны і лёгкі матэрыял. Яна служыла не толькі для ўцяплення, але і для дэкору. З яе плялі капелюшы, дыванкі, цацкі і абярэгі. Першае сведчанне пра выкарыстанне саломы можна знайсці яшчэ ў часы неаліту, калі з яе рабілі простую тару для захавання збожжа ды іншых прыпасаў, цыноўкі для сну, а таксама часам нават элементы адзення. З цягам часу майстэрства ўдасканалівалася, і салома пачала выкарыстоўвацца не толькі для утылітарных, але і для эстэтычных мэтаў. Ужо ў раннім сярэднявеччы саломапляценне робіцца адным з самых распаўсюджаных рамёстваў у беларускіх вёсках. Гэта было абумоўлена не толькі даступнасцю матэрыялаў, але і яго пластычнасцю, здольнасцю прымаць розныя формы. З саломы плялі галаўныя ўборы, торбы, куфэркі, карабы для пераносу і захоўвання прадуктаў. Важную ролю салома адыгрывала і ў будаўніцтве. Ёй пакрывалі стрэхі хатаў, уцяплялі сцены. Асаблівы росквіт саломапляцення прыпадае на 18-19 стагоддзі. Менавіта ў гэты перыяд яно дасягае мастацкага піку. З'яўляюцца складаныя тэхнікі пляцення, у тым ліку спіральная, прамое, касічкавае. У гэты час і фармуецца унікальная з'ява, вядомая толькі ў беларускай частцы заходняга Палесся – саламяныя царскія брамы. Звычайна царскія брамы робяцца з дрэва і упрыгожваюцца разьбой і выявамі. Разьбу на брамах у больш заможных цэрквах маглі пазалочваць, бо гэты элемент святыні вельмі важны. У цэнтры мастацкай кампазіцыі ён прыцягвае асаблівую ўвагу. Што ж прымусіла сялянаў на Палесе рабіць такія важныя брамы менавіта з саломы? Пакуль гэта таямніца для даследнікаў. Існуе думка, што саламяныя брамы рабіліся ад беднасці. Але яны хоць і былі танныя з гледзяшча матэрыялу, але дакладна не з гледзяшча выканання. Гэта вельмі шмат работы. Існуе гіпотэза, што феномен саламяных брамаў паўстаў на заходнім Палесе ў часе гвалтоўнага пераводу уніяцкіх цэркваў у праваслаўе ў 1830-х гадах. Ва уніяцкіх цэрквах царскіх брамаў не было. Улады загадалі іх як найхутчэй паставіць. І сяляне знайшлі такое нечаканае выйсце – брамы з саломы. Саламяныя брамы маглі быць недарагія, але ў той жа час выглядалі вельмі шляхетна, бо здалёк нагадвалі золата. А яшчэ саломка як матэрыял дазваляла разгарнуцца мясцовым майстрам саломапляцення, якія стварылі цуд народнага мастацтва. Да нашага часу дайшла інфармацыя толькі пра 5 саламяных брамаў, створаных на Палесе ў 1830-х гадах. Але толькі 2 артэфакты дасяжныя на сёння ў музеях. Адныя брамы ў філіяле Нацыянальнага мастацкага музея ў Раўбічах, а другія ў Гарадзенскім гістарычна-археалагічным музеі. Чаму саламяныя брамы не проста прыгожы артэфакт, а культурніцкі скарб? Бо ў іх схаваная філасофія тутэйшага жыцця, павага да прыроды, майстэрства, любоў да святла і святкавання. Яны вучаць, што з простага можа нарадзіцца вялікае, калі ёсць сэнс і краса, у дэталях шчырасці і душы. Гэта помнік матэрыяльнай культуры, сведчанне высокага майстэрства і вытанчанага эстэтычнага густу нашых продкаў. Саламяныя брамы дэманструюць, як з простага даступнага матэрыялу можна стварыць нешта манументальнае, прыгожае. Сёння саломапляценне ў Беларусі перажывае рэнесанс. У 2022 годзе гэтае мастацтва было залучанае ў рэпрэзентатыўны спіс нематэрыяльнай культурнай спадчыны ЮНЕСКА, што сталася прызнаннем унікальнасці гэтай традыцыі.